Добрага ранку. Усім салют! Увага, увага! Гэты ранак правядуць для вас Кася, Лесік і Глеб! Кася, ты аб'яўляеш нас, быццам паведамляеш пра гасцей, якія едуць у твой замак. Прычым, гэта вельмі важныя госці. А я старалася! Сапраўды, важна атрымалася! Важнее не бывае. У часы рыцараў былі спецыяльныя людзі, якія хадзілі па горадзе з трубой. Спачатку ігралі на ёй, а потым крычалі важнае паведамленне для жыхароў. Вось і мне дайце трубу! Я б лёгка разбудзіла ўсіх і гаварыла б толькі пасля таго, як сыграю на ёй. Кася, а ты ведаеш, што зараз гэты музычны інструмент вырабляюць з медзі, а раней яго рабілі са звычайнага рога аленя ці быка. Ой, пачакайце, Лесік! Мы нядаўна былі з табой на прагулцы ў лесе і якраз там чулі трубу. Значыць, якраз хтосьці знайшоў скінуты рог і пачаў іграць? А вось і не. Сапраўды, мы з Касей чулі моцны гук трубы, але гэта быў асенні спеў высакароднага аленя. О, гучаў ён адзін у адзін, як труба ў сімфанічным аркестры. Значыць, той алень і не збіраўся скідваць свае рогі. Зусім не, наадварот. Сваім трубным голасам ён запрашаў усіх паглядзець на бойку. Самыя мужныя і прыгожыя алені будуць спрачацца за званне самага-самага. Можна сказаць, што сваім спевам алень запрашаў на лясны конкурс прыгажосці? Містер Вялікія рогі. О, а хочаце паглядзець, як праходзіць такі конкурс прыгажосці і мужнасці? Яшчэ пытайцеся. Тады мы з Касей пабудзем каментатарамі гэтага мерапрыемства. А ты, Глеб, з гледачамі нашымі паважанымі, займайце месца ў першых радах. Увага, увага, гледачы! Хутчэй займайце свае месцы і падрыхтуйцеся да захапляльнага дзеяння. На арэну, а дакладней на лясную паляну, выходзяць знакамітыя высакародныя алені. Гэтыя зверы – сапраўднае ўпрыгажэнне беларускіх лясоў. За вясну і лета самцы аленя паспелі адрасціць сабе вялікія рогі. О, палюбуйцеся, якія яны прыгожыя. Нагадваюць вялізнае дрэва. Ды па памерах і вазе нават большыя за самого уладальніка. І зараз гэтыя лясныя рыцары правераць, у каго з іх рогі мацнейшыя. Высакародныя алені гатовы біцца, пакуль не страцяць сілы. Яны нават не баяцца пашкодзіць свае цудоўныя рогі. Тут усё як у сапраўдных спартсменаў. Раунд, невялікі перапынак на адпачынак і зноў барацьба. Той, хто вытрымае гэты спартыўны марафон, будзе ўвесь год насіць званне містера аленя. А таму яго павінны слухацца ўсе алені ў лесе. Так што асенняя бойка аленяў – важная падзея, на якую збіраецца вялікая колькасць гледачоў. А пераможца выконвае для ўсіх яшчэ і песню. Дакладней трубіць, што ён самы прыгожы і мужны ў гэтым свеце. Дзякуй за ўвагу. Трансляцыю з лясной паляны вялі каментатары Кася і Лесік. Да новых сустрэч! Дзякуй, сябры. Вельмі цікава было паназіраць за спрэчкай аленяў. І нам было вельмі цікава ўсё гэта пракаментировать. А зараз мы прапануем трошкі адпачыць і паглядзець ранішні мультфільм. А куды наша Кася паспела збегчы? У госці да барбоса пабегла. Ой, хваляваліся? А я тут. А навошта табе сланечнік? Хочаш пачаставаць нас семечкамі? Не, частаваць я нікога не збіраюся. Да таго ж і сама не хачу псаваць кветку. Тады навошта ты яе прынесла? Можа, каб перад намі пахваліцца? Магу і пахваліцца, але ў сланечніка больш важная роля. Цікава, якая? Я хачу падоўжыць сонечныя дзянькі. Кася, але ж лета ўжо даўно прайшло, ды восень хутка прыляціць. Гэта я цудоўна ведаю. Можна было і не нагадваць. Але я паспрабую сланечнікам прыцягнуць сонейка ў пакой. Лічыш, што ў цябе гэта атрымаецца? Я ў гэтым упэўнена, таму што сланечнік заўсёды паварочваецца за сонейкам. А калі я буду побач з ім сядзець, значыць, сонейка будзе свяціць і на мяне. Якая ты разумніца, Кася.
До навуковых канферэнцый я пакуль што не дарасла. Але усё наперадзе. Про тое, што сланечнікі паварочваюцца за сонейкам, ты, Кася, ведаеш. А вось пра тое, што гэта яшчэ і ідэальная матэматычная кветка, ты чула? Не, сланечнік ідэальная па прыгажосці кветка. Але якая ў ёй матэматыка, я нават не здагадваюся. І я пакуль што не ведаю, што за матэматыка схавана ў сланечніку. З задавальненнем вам растлумачу. Біёлагі даследавалі сланечнік і высветлілі, што іх семечкі на самой справе не проста знаходзяцца ў цэнтры кветкі, а ствараюць некалькі спіральных палос. І ў кожным сланечніку так? Менавіта, выключэнняў няма. Прычым колькасць семечак строга адпавядае лічбам Фібаначчы. А што гэта за лічбы такія? Не буду доўга і складана тлумачыць, але простымі словамі гэта калі кожная лічба роўная суме двух папярэдніх. Гэта мы будзем на матэматыцы праходзіць. Але запомніце, што паслядоўнасць Фібаначчы яшчэ называецца прыроднай мовай гармоніі. Значыць, такая паслядоўнасць сустракаецца не толькі ў кветках. І ў кветках тут можна заўважыць колькасці пялёсткаў. І ў раслінах, напрыклад, рады лускавінак ананаса складаюцца заўсёды пад пэўным вуглом. У жывапісе атрымліваюцца партрэты, ад якіх немагчыма адарваць вачэй. І ў архітэктуры таксама. Значыць, і мой ідэальны партрэт можна стварыць, калі мастак будзе карыстацца законам лічбаў Фібаначчы. Менавіта так, Кася. Значыць, я буду назіраць за сланечнікам. Атрымаецца поўная гармонія. І ў кветках тут можна заўважыць колькасць пялёсткаў, і ў раслінах. Напрыклад, рады лускавінак ананаса складаюцца заўсёды пад пэўным вуглом. У жывапісе атрымліваюцца партрэты, ад якіх немагчыма адарваць вачэй. І ў архітэктуры таксама. Значыць, і мой ідэальны партрэт можна стварыць, калі мастак будзе карыстацца законам лічбаў Фібаначчы? Менавіта так, Кася. Значыць, я буду пазіраваць са сланечнікам. Атрымаецца поўная гармонія. Кася, мы з Глебам яшчэ павінны параіцца, хто з нас напіша твой партрэт. Дай нам трошкі часу. Ну, добра, толькі не цягніце з гэтым. А пакуль што можаце натхніцца яшчэ і ранішнім мультфільмам. Адкажыце мне, калі ласка, якога звера на зямлі можна лічыць самым страшным? Напэўна, таго, хто вялікі і з мноствам зубоў. Да вялікіх і зубатых лепш не набліжацца. Але не заўсёды істоты з мноствам зубоў вельмі небяспечныя. Ты каго маеш на ўвазе, Лесік? Аднаго кракадзільчыка. Ой, кракадзілы вельмі небяспечныя. Яны ляжаць сабе ціхенька, ляжаць, а потым з зубамі шчук. І ўсё. Нават у вядомай казцы Карне Чукоўскага кракадзіл нават сонца праглынуў. Мне здаецца, што з кракадзіламі лепш не жартаваць, ды і ўвогуле лепш не падыходзіць да іх. Сапраўды, кракадзіл істота небяспечная. Але ёсць сярод кракадзілаў і даволі сяброўская асоба. Зайчаня ці чалавека такі кракадзільчык не чапае. Лесік, расказвай хутчэй пра добрага кракадзіла. Знаёмцеся, кракадзіл Гавіял. Хо-хо-хо! І дзе ён жыве? Кракадзіл Гавіял жыве ў рэках. Адной з яго любімых рэк лічыцца Ганг. Гэта ў Індыі. Гавіял – адзін з самых старажытных відаў кракадзілаў на планеце. Іх лічуць равеснікамі дыназаўраў. Сваёй пашчай ён адрозніваецца ад іншых суродзічаў. Тонкая і доўгая пашча цудоўна падыходзіць для лоўлі рыбы. Калі пашча доўгая, значыць і зубоў у яго больш, чым у кракадзілаў іншых. Правільна. Калі адважыцеся, можаце падлічыць у гавіяла роўна 110 зубоў, прычым размешчаны яны пад невялікім вуглом, каб зручней было захопліваць рыбу, жабак ці насякомых. Складана паверыць, што гавіял з такой колькасцю зубоў можа лавіць мух. Вядома, больш ён любіць рыбу, але і мухам ён таксама будзе рады. А няўжо яму не хочацца злопаць кагосьці больш вялікага? Ён жа лічыць сябе сапраўдным кракадзілам. Сапраўдным кракадзілам ён і з'яўляецца, але на самой справе яго пашча даволі крохкая.
А значить, вялікі звер яму не па зубах. Можна сказаць і так. Але быў час, калі людзі вельмі актыўна палявалі на гавіялаў, таму іх колькасць рэзка паменшылася. Яны амаль што зніклі на планеце. Як можна крыўдзіць такіх міленькіх кракадзільчыкаў? Добра, што зараз гавіялаў узялі пад ахову, і пакуль што яны ўнесены ў чырвоную кнігу. І колькі асоб налічваецца ў свеце? Не больш за 1000. Зараз людзі стварылі штучныя заказнікі, дзе вырошчваюць гавіялаў, але пакуль што жывёлы застаюцца ў ліку рэдкіх. Вельмі цікавай інфармацыяй ты падзяліўся, Лесік. А зараз давайте паглядзім мультфільм пра добрых дыназаўрыкаў. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня і новых адкрыццяў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку У нашым добраранку! Не праспіце! Гавіял!